Вядома, што ў жыцці кожнага чалавека галоўнае здароўе. А здаровы супрацоўнік – гэта не толькі колькасць і якасць выпушчанай прадукцыі, але ветлівая і утульная атмасфера ў калектыве. Акцыя «Здаровае сэрца. Залог поспеху» распачалася з пазнавальнай лекцыі аб захворваннях сэрца. Потым кожны жадаючы супрацоўнік змог прайсці абследаванне і атрымаць кансультацыю ад спецыялістаў. Хорошая акция. Здоровый работник – это в самом деле и залог успеха, это и настроение, это и отдача. И вообще взгляд жизнерадостный на работе и по жизни. Благодарны за эту акцию. Эфектыўная прафілактыка і зніжэнне захворванняў кровазвароту – асноўная мэта гэтага праекту. У Брэсце на пачатак года было зарэгістравана звыш 73 тысяч выпадкаў захворвання сардэчна-сасудзістай сістэмы. Мы пытаемся обратить внимание людей и то, что к врачам нужно ходить и заботиться о здоровье, это в первую очередь работа самого человека, это действительно работа, это нужно делать, это нужно регулярно делать, то есть профосмотр никто не придумал просто так. Для супрацоўнікаў «Брэстхлебпрадукта» абследаванне на працоўным месцы вельмі дарэчы. Кажуць, што часцяком не хапае часу на зварот у паліклініку. Хотелось бы видеть эти акции почаще. Я буду говорить от себя, именно потому как времени на это не хватает. Времени или желания. Тут надо рассуждать каждому свое. Про себя скажу, больше желания не хватает. Времени сходить в поликлинику нету, и проблематично с талонами бывает, поэтому уже идешь, когда совсем что-то болит сильно очень, а так это очень полезно, я считаю. Захаваць сваё здароўе – задача кожнага. А для гэтага медыкі раяць быць да здароўя больш уважлівымі.